Ідзе 41-е тысячагоддзе. 10 тысяч гадоў таму імператар чалавецтва распачаў вялікі крыжовы паход, каб адваяваць галактыку ў імя чалавецтва і ўсталяваць яго міжзорную імперыю. Аднак тыя былыя дні сілы і славы даўно мінулі. Грамадзянская вайна імператара з яго любімым сынам Горам прывяла чалавецтва і саму галактыку да мяжы разбурэння. І хоць імперыум урэшце рэшт атрымаў перамогу, шкоду, што прынесла вайна, было не паправіць. З тых часоў чалавецтва загразла ў застоі. Павольна марнее і гніе на шляху да непазбежнага канца. Тым не менш, сіла і моц чалавека яшчэ значная. Мільёны светаў, трыльёны грамадзян, велізарныя арміі, флоты, што трымае разам вайна. У цёмнай далёкай будучыні няма нічога, акрамя вайны. Мільярды душ у адным шэрагу дзень за днём змагаюцца з ворагамі імператара, сіламі хаосу, іх цёмнымі багамі, незлічонымі расамі іншапланетных захопнікаў самі з сабой. Кожны дзень мільёны гінуць у вечны гонар яго. Адна з самых магутных сіл у імперыуме легендарныя адэпты Астарты, анёлы смерці, уласныя ваяры імператара. Звычайнаму насельніцтву імперыума яны вядомыя як касмічны дэсант. Калісьці людзі, цяпер паўбагі на полі бою. Генетычна змененыя, з дадатковымі органамі і імплантатамі, створаныя, навучаны быць воінамі, што не ведаюць страху, бязлітасныя і нястомныя, закаваныя ў велічную сілавую браню, з гонарам нясуць яны сімвалы сваіх ордэнаў і смяротны арсенал, якому нават самыя чорныя жахі глыбінь галактыкі не могуць супрацьстаяць. 20 легіёнаў было калісьці. І з тых 20 паступова нараджаліся і знікалі малыя ордэны, сярод якіх і непасрэдны нашчадак першага легіёна — цёмныя анёлы. Адважныя, гордыя і няспынныя, яны дасягаюць мэты, якімі б не былі выдаткі. Вось адна з гісторый пра іх. Империум человечества ускраена сегмента Ультима, система Нута, свет вули, червоная Мега-3. Мы ўжо тут, тех жрец. Капітан Рэміэль. Мае выбачэнні.
Паводле даных у бягучай прагностыцы вы прыбылі на 10,5% раней, чым чакалася. Справаздача аб сітуацыі. Яны сапраўды абуджаюцца. Дакладна, капітан. Інфармацыя, што прывяла вас сюды, цалкам дакладная. Энергетычныя ўсплёскі, што парушаюць нашы сеткі, маюць тыповыя частоты, пранікаюць праз кару планеты. Гэта бясспрэчна. Абуджэнне. Чаму ніхто нічога не заўважыў за ўсе мінулыя стагоддзі? Грабніца некронаў і прама пад нагамі. Чаму хтосьці не заўважае злаякасную пухліну, што расце ва ўласным целе, капітан? Сімптомы могуць з'явіцца куды пазней пачатку хваробы. Наколькі вялікая дынастыя? Невядома на гэты момант. Аднак з Божае ласкі Омнісай мы прыбылі своечасова. Пратаколы абуджэння доўгія і складаныя. І яны яшчэ на ранніх этапах. Таму яны яшчэ ўразлівыя, капітан. Нашы датчыкі заўважылі прыкметы бітвы падчас пасадкі. Здаецца, імперскія сілы рушаць наперад. Дакладна. Падраздзяленні астрамілітарыяў пачалі займаць абарончыя пазіцыі. А імперская аэранаўтыка наносіць прэвентыўныя ўдары у тыле ворага. Аднак некалькі рэгіёнаў нам ужо недасяжныя, і нашы сілы павольна губляюць тэрыторыі, нягледзячы на намаганні. Мы павінны спыніць гэты рак на яго шляху. Або сутыкнуцца з непазбежным. Просто скажите, трэба быць мне і маім братам, жрэц. Імператор паклапоціцца пра астатняе. Як я ўжо казаў, дэсантнік, нам трэба спыніць распаўсюджванне і рост. Хірургічны разрэз у патрэбным месцы і ў патрэбны час. І мы будзем тваім скальпелем. Ці ёсць лепшы інструмент для гэтай аперацыі, чым анёлы смерці самога імператара? Вялікія астарты. Капітан, разлікі цалкам завершаны. Я слухаю. Абуджэнні праходзяць у некалькі этапаў, як было зафіксавана раней. Мы знаходзімся ў гонцы супраць часу. Спатрэбяцца ўмацаванні загадзя падрыхтаваныя абарончыя пазіцыі. Нялёгка будзе. Але яшчэ не ўсё страшна. Гэтыя пілоны – асноўны шлях сувязі грабніц з паверхняй. Хуткі і эфектыўны маршрут. І агідная тэхналагічная ерась, вядома. Можа здацца, што пілоны – лёгкія мішэні, але іх агульная палі і агнявая моц робяць з іх зусім супрацьлеглую рэч. Аднак, мне ўдалося выканаць дбайнае сканіраванне за апошнія некалькі дзён, каб даведацца, як паступае энергія ў вузлы разгортвання. І знайшоўся асабліва буйны. Глыбока пад зямлёй, відавочна. Дакладна, але пакуль яшчэ даступны. Што мы атрымаем, калі знішчым яго? Час. Пілоны будуць аслабленыя, удары па іх стануць ад 85 до 92% больш эфектыўнымі. Развіццю ворага будзе нанесена шкода, і ёсць 12,3% шанец запусціць ланцуговую рэакцыю, што распаўсюдзіцца на іншыя энергетычныя вузлы. Гэта можа зацягнуць ці нават спыніць пратаколы абуджэння. Вельмі добра. Дык,
Где тонкое место, жрец? Імавернасць поспеху 22,23%. Сутыкаліся і з горшымі шансамі. І гэты факт быў прыняты да ўвагі ў маіх вылічэннях, дэсантнік. Прапаную невялікую ударную каманду з вашых найлепшых. Твае людзі гатовыя да такой задачы? Мои браты вострые, як меч, жрец. Я дам тебе ласку не сумняваться в твоих разликах. Можешь вернуть ласку и не сумняваться во мне и моих братах. Як скажаш. Калі магчыма, ваша каманда павінна ўключаць брата, што гаворыць з духамі машыны. Яго вопыт будзе неацэнным падчас актывацыі дастаўкі ядзернай боегалоўкі. Адзін з тваіх грома-ястрапоў быў бы найбольш эфектыўным спосабам транспарціроўкі. Гэта павялічыць шанец паспяховага пранікнення на 32%. Так и зробим. Маршрут палёту перасякае некалькі месцаў з перадавымі пазіцыямі супраціўніка. Яны ведаюць, што абараняюць капітан. Даручыце пілоту падрыхтавацца да манеўру ухілення, бо бясспрэчна вы будзеце абстраляныя. Падчас вашага падарожжа будзе некалькі адхіленняў у маршруце. Шанец на поспех 35,8%. А цяпер крытычны момант, капітан. Ваша машына павінна пранікнуць праз верхнія пласты кары, каб атрымаць доступ да грабніцы, што змяшчае вузел. З ласкі яго, каменны падмурак у гэтым раёне быў размыты за апошнія тысячагоддзі, і падземныя водныя плыні стварылі сетку з пячор, праз якія можна перамяшацца. Дзёрзка. Карэкцыя, капітан, на ўдалую. Аднак поспех магчымы. 30,2%. А что потым, жрец, калі дойдзем до гробницы? Всё залежыць ад цябе, капітан, і боскай волі Омнісай. Знайсці вузел, знішчыць яго, згодна кагітатара. Хто ведае, чаго чакаць у такім гіблым месцы? Помсты. Няма прыкмет контакту. Пакуль што. Можаш злавіць штосьці? Прастора вакол нас проста велізарная. Мае датчыкі не могуць знайсці канца. Гэта... бянтэжыць. Так, жрец мае рацыю. Тут павуцінне моцных энергетычных плыняў. Ворагі ніводнага паблізу, здаецца. Добра. Засяродзьцеся на плынях і ідзіце за імі да вузла. Ударная группа грома-ястрабу. Мы выходим. Разместиться и утрымліваць позицию. По воле императора мы хутка вернемся. Зразумела, капітан. Імператор абараняе. Мы идем наперед, браты!
дрэва тут. Амалек магіла. Хе. Ну і што яны такое? За сваю доўгую службу сустракаў іх толькі раз, але збіраў сведчанні тых, хто меў больш вопыту. І аналізаваў. З гэтага і ведаў, што атрымалі адэпты механікі, магу сказаць толькі: сцеражыцеся, браты. Некроны гэта цёмная, праклятая раса, старажытная. Гэта машынная мерзота, супрацьлегласць Омнісаі. Мінула іх імперыі дакладна нікому не вядома. Імперыі? О так, браце. Все прыкметы, што эоны таму некроны кіравалі вялізнымі участкамі галактыкі. Гучыць амаль як казка, як па мне. Іх можна забіць? Забіць можна каго заўгодна. Хоць іх абалонкі захоўваюцца нават мільёны гадоў у іх спячцы, яны не бессмяротныя. І што абуджае іх? Няма даных для адказу. А я думаў, што ты ведаеш усё, брат Глорыэль. Ну, скажам, амаль усё. Не кранай яго. Што гэта? Не маю рацыі. Але яно старое. Старажытнае. І нешта падказвае мне, што яно хоча, каб яго абудзілі. Прынята. Вяртанне ў шэраг. Здаецца, трэба болта пабольш. Атрымліваю дзіўныя сігналы. Дзе? Усюды. Яны з'яўляюцца і знікаюць усюды вакол нас. Гэта бессэнсоўна. Мне засяродзіцца на іх? Не. Працягваем ісці па шляху да злучэння. Будзьце пільныя, браты мая. Вораг побач і назірае. Няхай прыходзяць. Контакт! Ідуць яшчэ вон там. Сектор Бета-10. Альфа-4. Сальва, браты!
Чортовы ксеносы. Гэта ўсе яны? Не. Сігналы згасаюць. Яны адступаюць. Вельмі добра. Ідём наперад. Руш! Мне падабаўся той шыт. Гэта што было? Жук. Всяго адзін. Чакай, яшчэ. Бяжым. Што? Іх заўсёды шмат. Рухайся хутка. Уцякаць ад кусурак? Ты з глузду з'ехаў? Мы іх раздушым. Гэта бойка, у якой не перамагчы. Занадта позна. Барані, імператор. Руш! Активация платформы обороны. Вузел тут. Вон там. Гэта пастка. Магчыма, але можа стацца выратаваннем. Усталюй боегалоўку, браце, сцерагчы ўваход. Ударная група Громаястрабу, чуеце мяне? Ударная група Громаястрабу. Прыём. Громаястраб ударной группе. Перашкоды к сувязі. Якое становішча, капітан? Сядзім на некалькіх мегатонах імперскай лютасці. У акружэнні не можам рухацца. Вам патрэбна ўзмацненне, капітан. Могу паслаць братоў на дапамогу. Не. Трымайце сваю пазіцыю як загадана. Мне трэба перадаць паведамленне на крэйсер. Зразумела? Спрабую абмінуць блакіраванне. Можаце гаварыць. Капітан Рэмель, на Кепцюр і Льва. Мы знаходзімся на вузле. Другасная мэта была дасягнута. Асноўная мэта недаступная ў гэты момант. Апынуліся ў тупіку. Чакайце наступных паведамленняў. Слава Льву! Рэмель, конец.
Мне гэта не падабаецца. Я б хутчэй сутыкнуўся з ворагам замест таго, каб слепа ціснуць дэтанатар. Не турбуйся, браце. Ты атрымаеш сваю долю бойкі, першым гэта скончыцца. Все готово, капитан. Але мушу признацца, я збянтэжаны. Логіка дыктуе, што знішчэнне вузла павінна быць нашай галоўнай мэтай. Тым не менш, твае словы сведчаць, што... Капітан, я не хацеў. Гэта не важна. Вораг загнаў нас сюды з разлікам, што мы не ўзарвём байгалоўку, пакуль самі яшчэ тут. Адмоўна, капітан. Даступныя даныя гавораць, што мы сутыкнуліся з сістэмай аўтаматычнай абароны. Пакуль сама грабніца яшчэ спіць. Закрыццё дзвярэй – гэта проста аўтаматычны працэс. Без намеру загнаць нас у пастку. Калі не памыляюся, што я рэдка раблю. Мабыць, я магу іх адчыніць. Ну, спрацуе? Благослови мяне, святы Омнісая. Благослови. Боже Омнісая. Это неимоверно. Технологія старажытная, і ўсё ж неймаверна. Ерась. Напагатоў, браты мае. Чакай. Ты увайшоў? Ты ўнутры сістэмы? Так, капітан. Там так холодно. Няма духу машыны. Толькі бясконцае мора інфармацыі. Кожная секунда як агонія, капітан. Адвага і льва, браце. Гэта інфармацыя. Аб чым яна? Тут усё, капітан. Яны назіралі за планетай навакольнай прасторай. Тысячагоддзі бесперапынных даных. Паверхня, надвор'е, клімат, арбіта, анамаліі ў варпе. Там усё. Захавай даныя, браце, спампуй іх. Што? Даныя, нам трэба яны. Гэта можа быць неацэнным для імперыума. Капітан, гэта супраць усіх кодэксаў і перакананняў. Я не магу. Гэта загад, тэхдесантнік. Я бяру на сябе ўсю адказнасць. І ўсе браты вакол таму сведкі. Даныя, тэхдесантнік, захавай і спампуй усю інфармацыю да канца за апошнія 10 000 гадоў. Зараз жа. Я не гэта загадаў, Глорыэль. Гэта не я. Сістэма рэагуе на мою прысутнасць. Акружае мяне. Выціскае, капітан. Яны абуджаюцца.
Абараніць брата Хлорыэля, пакуль ён працуе. Огонь! Забить ксеносов! Стоять, кольки спотребится! Биться хутко, не забывать! И не даровать! Вставай, братья! Нет! Бить мощней! Еще можешь биться? Только со смертью скончится служба. Спамповка завершена. Выходим. Активація другосного оборончого поля. Ударная группа Грома Ястребу. Быть готовым, мы в дороге. Дослать поведомление до Кипцюры Льва. Основная мета досягнута. Повторяю, основная мета досягнута.
Брат? Брат, ти чуєш мене? Йому потрібний апотекар. Не. Мне потребна зброя. Это просто рана плоті. Могу прип'яти твої рани. Допоможи мені устать нарешті. Несподівано цікаво. Вельми цікаво. Визволив їх від прокльону життя. Принесите червоного. Остатніх забить. Брати мої, вертаться на Громоястров. Зараз же. Я затримаю їх. Я рицар Калібана. Я гнів самого імператора. Ды не спознаешь страху ты, Ремель. За його, за теру! Як гэта магчыма? Брат Бібліаріус адчуў тэрміновую патрэбу дапамагчы, капітан Рэмель. Вы захавалі даныя? Захаваў. На маім другім кагітатары. Здаецца, сапраўды вельмі важныя. Яны бясцэнныя. Для імперыума? Так, для ўсяго імперыума. Вядзі людзей сваёй групы Громоястраб. Мы прикрываем ваш отдыход. Браты крыла смерти. Покажем нашим ворогам сенс лютощиков, запомнили все. Запускать зворотный отлик. Отлик 60 секунд. Вывозь нас отсюда. Отлик 5, 4, 3, 2, 1.
Паспяхова! Энергетычныя паказанні змяняюцца. Дай мне кіпцюры льва. Рэміль, Брат Бібліарус, дзякуй за дапамогу. няма за што. Вы атрымалі нешта вельмі важнае, Рэміль. Спадзяюся так, нашы браты загінулі за гэта. Нашы браты загінулі за наша збаўленне. І іх слаўная ахвяра не будзе забытай. Я асабіста змяшу іх імёны ў нашых залах вечных. Калі ласка, збяры ўнутраны круг, браце. Яшчэ адзін крок на нашым шляху. Сапраўды так, Рэміль. Вялікі крок. Надыходзіць час, што скалане імперыумы саму галактыку. Калі мы вернем наш гонар і нашу славу першага легіёна. Я адчуваю гэта. У такім разе мы павінны быць гатовыя. Чакай майго прыбыцця на кіпцюр. Але пакуль у мяне тут незавершаная справа. Сапраўды? Ты ніколі не забываеш, браце. Так, і я ніколі не дарую. Заняпалыя мусяць пакаяцца. А мае браты будуць адпомшчаныя. Обучение.